Калісьці, здаецца, ўжо даўным-даўно перад агульнай і вялікай небяспекай нашыя продкі заўжды аб'ядноўваліся. Бо разумелі, разбіць ворага разам лягчэй. Нават Вітаўт прымусіў сябе забыцца пра тое, што Ягайла забіў ягонага бацьку, і ў выніку гісторыя занатавала слаўную перамогу нашай зброі на Грунвальдскім полі. Але даўно тое было. Цяпер іншыя часы. Узаемная нянавісць магнацкіх родаў не мае межаў. І нават амаль страціўшы айчыну, яны не жадаюць размаўляць адно з адным. Павел Сапега – тыповы чалавек эпохі. У сэнсе таго, што ён быў верным інтарэсам свайго магнацкага роду, але не тыповы чалавек эпохі, таму што быў чалавекам таленавітым. Звычайная з'ява, калі агульнадзяржаўныя інтарэсы разглядаюцца праз прызму інтарэсаў прыватных, сваёй асобы ці прадстаўнікоў свайго магнацкага ці іншага роду. Павел Ян Сапега паходзіў з велікалітоўскага магнацкага роду сапегаў Гербуліс. Навукі не так лёгка скараліся юнаку, як конь і меч. Таму пытанне, як пабудаваць свой лёс перед Паўлам Янам, нават не стаяла. З дзяцінства ён ведаў, што будзе ваяром. І ішоў да сваёй мэты паступова, прыступка за прыступкай, без яркіх узлётаў і падзенняў. Спачатку выконваў абавязкі велікалітоўскага абознага, гэта значыць займаўся усімі пытаннямі размяшчэння войска, пазней стаў віцебскім ваяводам і маршалкам літоўскага трыбуналу. Вядомасць Павел Ян Сапега атрымаў у час казацкіх паўстанняў у Рэчы Паспалітай, удала кіруючы харугваю свайго дзядзькі Казіміра Льва Сапегі. Аднак, калі Паўлу Яну прапанавалі стаць смаленскім ваяводам, ён адмовіўся. Набліжалася вайна з Маскоўшчынай, і браць адказнасць за Смаленск, браму ў Вялікае княства Літоўскае, магнат не адважыўся. А потым нашае гаспадарства абрынулася ў віхур спусташальнай вайны з Маскоўшчынай. У ёй Павел Ян Сапега адыграў даволі важную ролю. Пасля смерці вялікага гетмана Янаша Радзівіла прыняў гетманскую булаву. У той смяротна небяспечны для лёсу нашай дзяржавы час у Маскве быў нават створаны прыказ Вялікага княства літоўскага для кіравання захопленымі землямі. Але Літва-Беларусь упарта не жадала ператварацца ў расійскую правінцыю. Тады у 1659 годзе цар Алексей Михайлович накіраваў на нашыя землі чарговую вялікую армію на чале з князем Іванам Хаванскім. Расейцы, як заўсёды, выкарыстоўвалі тактыку выпаленай зямлі. Яны дайшлі да горадні і захапілі Берасця. У тых даўніх падзеях вельмі шмат супярэчлівага і заблытанага. Зразумела, бараніць радзіму сілай было складана, бо сілы гэтай бракавала. Таму і распачаў яшчэ Януш Радзівіл вайну дыпламатычную, згадзіўшыся на шведскую пратэкцыю. Уключыўся ў тыя гульні і Павел Ян Сапега, прымаючы па чарзе паслоў то ад шведскага караля, то ад маскоўскага цара. Аднак не гэтае здзіўляе, а тое, што нават зараз, калі амаль усё Вялікае княства Літоўскае здратаванае маскоўскім ботам, нашыя магнаты ніяк не могуць пазбыцца ўзаемнай нянавісці. Радзівілы і Сапегі, Сапегі і пацы. Жарсці распальвае і сам кароль Ян Казімір, умацоўваючы сваё становішча, сварыць вялікага гетмана Сапегу і палявога гетмана Вінцэнта Гасевскага. У выніку незлажанасць іх дзеянняў прывядзе да таго, што корпус Гасевскага будзе разбіты, а сам ён трапіць у палон.
Днем найбольшага трыумфу для Паўла Яна Сапегі стала 28 чэрвеня 1660 года. Менавіта ў гэты дзень адбылася адна з вырашальных бітваў тае вайны. Пад Палонкай, блізу ляхавіцкага замка, аб'яднаныя сілы Сапегі і кіеўскага кашталяна Стэфана Чарнецкага здабылі слаўную перамогу над маскоўскім войскам. Пасля той бітвы стратэгічная ініцыятыва ў вайне перайшла на бок Паўла Яна Сапегі, на бок Рэчы Паспалітай. Перамога пад Палонкай была замацаваная перамогай пад Куслікамі паблізу Полацка ў 1661 годзе, а пазней военные дзеянні увогуле былі перанесеныя на тэрыторыю расійскай дзяржавы. Павел Сапега ваяваў у вельмі непростых умовах, дзейнічаў у вельмі непростых умовах у часы 13-гадовай вайны з Масквой. І ваяваў паспяхова, дзейнічаў паспяхова. Яго перамога пад Палонкай вартая многага. Яна прыспешыла канец гэтай страшнай вайны. На схіле жыцця вялікі гетман заняўся прыдворнымі інтрыгамі, імкнуўся, і вельмі паспяхова, узмацніць становішча роду Сапегаў у Вялікім княстве Літоўскім. А пакінуў гэты свет пасля доўгай хваробы на 55-м годзе жыцця. Тое, што Павел Сапега шмат увагі і сілаў паклаў на славу ўласнага роду, таксама зразумелая справа. У тыя часы шмат хто не толькі з магнатаў, але і шляхты лічыў караля Яна Казіміра няздольнай асобай, няздольным палітыкам, які шмат прычыніўся да няшчасцяў Рэчы Паспалітай. І кожны з буйных магнацкіх родаў, прадстаўнік гэтых родаў, меркаваў, што ён быў бы не горшым каралём, а можа нават лепшым каралём, чым гэты шведскі каралевіч былы. Задача была толькі ў тым, каб дамагчыся свайго выбрання, каб атрымаць перавагу ў краіне такую, каб або я, або прадстаўнік майго роду Радзівілаў, Сапегаў, Агінскіх стаў каралём. Але гэтага не атрымалася, і ў выніку мы ведаем, што грызня магнатаў прычынілася да згубы краіны. Такі быў час, супярэчлівы і складаны. Цяпер вельмі часта асабістыя амбіцыі перамагалі агульнадзяржаўную карысць, а нянавісць магнацкіх родаў адзін да аднаго не прыпынялася нават падчас вайны. Слаўныя часы вялікіх перамог і велічы Вялікага княства Літоўскага паступова адыходзілі ў нябыт.